Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, Нет. два. Мяу. Повтори яшчэ раз, давай. Раз, два, три, Ну четыре. колькі можна, Раз, два. спыніцеся. Вы мне думаць перашкаджаеце. А давай з нами. Раніцай зарадка настрою знімае. А мне не до зарадкі. О, прывітанне, сябры! А вы зарадку ўжо зрабілі? Малайцы! А вось Лесік наш самай раніцы з месца не зрушыўся. І паводзіць у цябе неяк дзіўна. Кукараку. Вось зноў. Лесік, з тобой усё ў парадку? Так. Эу, ты нас чуеш? А што? Ты нейкі дзіўны сёння, на сябе не падобны. Пакуль мы зарадку рабілі, і мяўкаў, і гаўкаў, і кукарэкаў. А што тут дзіўнага? Я мову жывёл вывучаю. Вырашыў слоўнік спецыяльны скласці, які дапаможа зразумець, аб чым жывёлы гавораць. Ух ты! Я такіх слоўнікаў ніколі не бачыла. І я не бачыла. Вы не бачылі, таму што іх няма пакуль. Мой будзе першы. Здораўская ідэя! Я табе дапамагаць буду. І на вокладцы тады напішуць аўтары слоўніка Кася і Лесік з Дабраранка. Ну, Кася. А што, Кася? Я гаўкаць і мяукаць, і мычаць, ці нават рохкаць, як парсючок, колькі заўгодна магу. Гаў-гаў-гаў! Му! Дарэчы, мне твоему, Кася, одну песенку нагадала. Буронкі і Дашы. Якраз у тэму. Вось паслухайце. А вось ці задумваліся вы, што жывёлы перагаворваюцца не толькі голасам? А чым яшчэ можна гаварыць? Рухамі, мімікай. Правільна, Маргоша. Возьмем, напрыклад, птушак. Натапырнае пер'е ў іх аб чым гаворыць? Што птушкі толькі-толькі прачнуліся і яшчэ ў парадак сябе не прывялі. А вось і не. Птушка з натапыраным пер'ем нібы гаворыць: я гатова да бойкі. Ух ты! А калі яна дзюбай шчоўкае, гэта таксама нешта азначае? Вядома, пернатая папярэджвае: сцеражыцеся, набліжаецца пагроза. Ого, я гэтага не ведала. А пра хвост ведаеце? Што пра хвост? Возьмем, напрыклад, кошку. Возьмем. Мяу! Калі ў кошкі хвост падняты, гэта значыць, яна ўсім задаволена. А калі апушчаны, Можа, кошка нечага баіцца? гэта значыць, яна сканцэнтравана. А калі хутка-хутка кошка хвастом матляе туды-сюды, яна не павітаецца. Мурмяу, прывітанне сябры мае. Не, Кася, так з намі сабакі вітаюцца. А ў кошкі хуткія рухі хвастом азначаюць, што яна нервуецца. О! Як цікава, Лесік, ты расказваеш. Прапаную працягнуць размову пра жывёл пасля мультфільма. Сябры, вы не супраць? Ніхто не супраць. Тады давайте глядзець. А вось ці ведаеце вы, хто з рыб умее ухаць? Ухаць як сава? Угу! Ты нешта пераблытаў. Рыбы увогуле ніякіх гукаў вымаўляць не могуць. Яны самыя маўклівыя істоты ў свеце. Гэта ўсе ведаюць. Таму і кажуць, маўчыць як рыба. Спачатку так усе думалі, а потым даследчыкі марскіх глыбінь высветлілі, што некаторыя рыбы такія баўбатлівыя асобы. Ну і ну! І хто з іх умее ухаць? Рыба-скат. Гэта такая плоская на аладку падобная? Так, а сом можа хрукаць. Нібы парсючок? Хру-хру-хру! А такая рыба, як камбала, утварае сапраўдны перазвон. Проста не верыцца. Але гэта так. А вось рыба-жаба гудзе. Як паравоз? А што падобна? А ёсць такая рыба сціена. Дык вось яна сапраўдная артыстка, якая вельмі любіць спяваць. І голас сціены чутны ажно да 50 метраў. Ого, як далёка. Уяўляю, пачуеш усе гэтыя гудкі, хруканне, спевы і свіст і падумаеш, што гэта вадзянік канцэрт наладзіў.
Ой, я ж зусім забылася. Нам тут одну гульню дослали, якая так и называется «Водяник». Глядим. Доброе утро всем! А чтобы она еще была и бодрым, предлагаю начать его активно! С изучения новой интересной игры «Водяной». Маски для ныряния и акваланги можно не брать. Играть будем в условном водоеме. Согласны! Тогда запоминаем правила. Для начала нужно определить границы обитания водяного. Для этого чертим круг. Причем, чем больше игроков, тем и круг должен быть больше. Затем с помощью считалки выбираем и самого дедушку водяного. Водяной требуха съел корову и быка, 90 утят, 50 поросят, сухарей кадушку, соленую лягушку. Yes, я водяной! Завязываю водяному глаза, проверяю, чтоб не подглядывал. И ставим его в центр круга. Как только водящий занял свое место, игроки начинают двигаться по кругу со словами: «Дедушка водяной, что сидишь ты под водой? Выгляни на чуточку, на 1 минуточку. Ты глаза не открывай, по одежке сдавай». Как только слова произнесены, а может и пропеты, игроки замирают на месте. А водяной подходит к одному из них и пытается на ощупь определить, кто перед ним стоит. Так, это резинка с косичкой. Так, это жилетка. Это, наверное, Соня. Нет! Это Саша! Играем еще раз. Дедушка водяной, что сидишь ты под водой? Выгляни на чуточку, на 1 минуточку. Ты глаза не открывай, по одежке узнавай. И вот тут главное не подсказывать и не рассмеяться. А сделать это, конечно, непросто. Это, наверное, Аня. Да, это Аня. Угадал. Ну а дальше все просто. Если водяной угадал, он меняется с игроком ролями. И игра начинается сначала. Ну что, правила понятны? Понятны! На самом деле слова, с которыми игроки движутся по кругу, могут быть разными, на ваше усмотрение. Можно хоть Пушкина читать. У лукоморья дуб. Главное, чтобы было весело, так что собирайте команду и во двор. Мы идем играть! Дзяўчынкі і хлопчыкі, зараз лета, і вы, вядома, у сваім двары гуляеце з сябрамі у розныя цікавыя гульні. Можете нам написать, у якія? А мы з задавальненнем расскажем про их усім гледачам Добраранка. Адресы наши памятаете? Поштовые 220 114, город Минск, улица Макаенко, 9. Те электронный Добраранок ТВ /gmail.com. А цяпер адпраўляемся ў віртуальнае падарожжа ў Рым разам з Віпа і яго сябрамі. Полетели! Кто больше подобностей знайдет, той и пераможа. Згодні, дівчинки і хлопчики, і ви гуляйте разом з нами. Починаємо. На що подобний м'ячик? На кавун. На колобок. На глобус. На Сонейка. На латку. Не подходить, а латка ж плоская. Тады на... Думай. 1, 2, 3. Усё. 1-0 на користь Касі. Ура! Яка я разумная все ж таки. Просто вы меня отликом 1, 2, 3 сбили. А так бы, Кася, ты меня из-за того, что не перемогла. Я ще як перемогла б, бо я разом з героями мультика тренувалася. Вось. Ти мультик «Що на що подобне» маєш на увазі? Вядома. Тем более несумленно. Кася тренировалась, а мы с глядачами не. Ну добре, пропоную поглядіти гэты мультик разом і патренироваться. Давайте. Ну что, протягнем гульню? Протягнем, тільки з глядачами розвітаємося. Сябры, веселого дня вам! Новых і
цікавих гульняў. І неверагодных адкрыццяў. А мы, як заўсёды, сустракаемся з вами зранку у нашым